Михайлюк Анастасия, гімназія номер 17, Максим Богданович Романс. Зорка Венера узышла над землею, светлые сгадки с собой привела. Помнишь, коли я споткався с тобою, зорка Венера узышла. С гэтай пары я пачаў оглядаться, у неба ночное и зорку шукал. Тихим каханнем к тебе разгораться, с гэтай пары я пачаў. Але расстаться нам час наступае, пэўна ўжо доля такая у нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Буду ў далёкім краю ён нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю, кожную ночку на зорку дзівіцца, буду ў далёкім краю. Глянеш раз на яе ў расстанні, там з ёю мы пагляды свае, каб хоць на міг воскресла каханне, глянеш раз на яе.